Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Сённяшні выпуск будзе прысвечаны ўсяго адной кнізе, але мы грунтоўна пагутарым на важную і цікавую мне тэму. Я спадзяюся, што сярод маіх слухачоў таксама знойдуцца людзі, для якіх гэтая тэма цікавая, якіх яна хвалюе. Кніга называется «Анатомия заблуждений. Большая книга по критическому мышлению», і яе напісаў Мікіта Няпрахін, пісьменнік і бізнес-трэнер. І толькі ён не той трэнер-інфа-цыган, які зарабляе грошы паветрам, бо ў наш час вось гэты занятак бізнес-трэнерства, яно асацыюецца выключна з людзьмі, якія збіраюць вялікія аўдыторыі, яны расказваюць вам пра тое, што вы ўсё можаце, вы ўсяго дасягнеце, але самі гэтыя людзі нічога не дасягнулі і зарабляюць грошы толькі вось тым, што расказваюць нам, якія мы класныя. І за гэты год я вам ужо распавяла пра пэўную колькасць кніг, якія звязаныя з папулярызацыяй навукі, з крытычным мысленнем. І вось гэтую кнігу, якую я сёння буду разглядаць, яе варта чытаць у якасці асновы. Мікіта першым у Расіі напісаў кнігу пра крытычнае мысленне, і я скажу вам, што гэта даволі важная кніга, паколькі яна не проста апісвае самыя папулярныя міфы, у якія вераць людзі, напрыклад, астралогія, гамеапатыя, экстрасэнсы, карты таро. І таксама гэтая кніга, яна дае чытачам канкрэтныя інструменты для таго, каб не купляцца на хітрасці людзей, якія падсоўваюць вам нешта кшталту астралогіі, і для таго, каб разумець свае чужыя когнітыўныя скажэнні, умець аргументаваць свае погляды, разважаць лагічна, умець правяраць інфармацыю і таксама умець прымаць рашэнні. Я вырашыла спыніцца толькі на адным з аспектаў кнігі, на когнітыўных скажэннях. Тут аўтар даволі падрабязна пра іх расказвае. І ўвогуле кніга атрымалася даволі аб'ёмнай, але я толькі караценька разгляджу асноўныя групы і скажэнні, якія ў іх уваходзяць. І зразумела, я пачну з таго, што патлумачу вам усё ж такі, што гэта за звертыкі, когнітыўнае скажэнне, і пад гэтым словазлучэннем хаваюцца памылкі ў нашым мысленні, якія кожны з нас робіць рэгулярна. Я думаю, што існуе, нават ці ўвогуле не існуе людзей, якія не робяць гэтыя памылкі, а ёсць людзі, якія разумеюць, што яны іх робяць, спрабуюць ад іх пазбавіцца, і гэта самае важнае. І часам мы робім гэтыя памылкі абсалютна несвядома. Гэта ўсё абумоўлена ў тым ліку стэрэатыпамі, рознымі сацыяльнымі, эмацыянальнымі прычынамі і таксама парушэннямі ў аналізе інфармацыі, якую мы ўспрымаем. Наш мозг працуе, на жаль, так, што ён часам здольны нас пераконваць у тым, чаго няма, або ў тым, што ўвогуле няма ніякага дачынення да рэчаіснасці. І когнітыўныя скажэнні — гэта асноўныя віноўнікі таго, што мы прымаем няправільныя і рацыянальныя рашэнні, ці нават увогуле здзяйсняем нешта дрэннае. Я не магу сказаць, што вось нехта канкрэтны з вас пастаянна робіць такія памылкі. Гэта можам быць мы ўсе разам, бо так працуе наш мозг. І пасткі ён можа ставіць кожнаму, і нават калі вы зараз такія селі і думаеце, што «Ой, не, гэта не пра мяне», я вам скажу, што гэта і пра вас таксама. І ўсё, што мы можам зрабіць у гэтай сітуацыі, гэта як мага больш даведацца пра гэтыя когнітыўныя скажэнні, бо калі мы будзем ведаць пра іх больш, то мы тады зможам даволі паспяхова іх пазбягаць і прынамсі старацца гэта рабіць. Бо я асабіста сутыкнулася з тым, што многія людзі, яны нават не ўяўляюць, што існуе такая штука, як гэтыя скажэнні, і яны былі для тых, вось, з кім я размаўляла на гэтую тэму, абсалютнай загадкай, абсалютнай нечаканасцю. І калі я тлумачыла іх паводзіны ў пэўных сітуацыях з дапамогай апісання вось гэтых когнітыўных скажэнняў, то людзям нібыта адкрываўся нейкі дзіўны новы свет. Таму спадзяюся, што, магчыма, пасля праслухоўвання сённяшняга выпуску вам нешта новае таксама адкрыецца. І ў першую чаргу ўвогуле хочацца разгледзець прычыну ўзнікнення гэтага, чаму такія скажэнні здараюцца. І асноўная прычына ў тым, што штодзённа мы спажываем неверагодную колькасць інфармацыі. І наш мозг, ён з ёй проста не спраўляецца, бо ва ўсе часы людзі не думалі, не ведалі, не мелі доступу да такой колькасці інфармацыі, як маем мы цяпер. І думаць гэта насамрэч даволі складаны працэс, і для спрашчэння гэтага працэсу наш мозг выпрацоўвае мысленчыя шаблоны, якія нам дапамагаюць многія когнітыўныя працэсы рабіць на аўтамаце. Нават людзі, якія думаюць, што яны унікальныя, яны ўсё роўна ніяк не могуць пазбегнуць шаблоннага мыслення, бо яно ў нас закладзена. Бо часам нам трэба пэўныя рашэнні прымаць даволі хутка, і гэта зноў жа прычына ўзнікнення когнітыўных скажэнняў. А існуюць людзі, якія ўвогуле самі па сабе даволі лянівыя, яны лянуюцца думаць. І людзі, у прынцыпе, даволі часта схільныя ствараць сваю так званую суб'ектыўную рэальнасць, якая залежыць уласна ад іх успрымання, і гэтая суб'ектыўная рэальнасць, у прынцыпе, вызначае іх паводзіны ў соцыуме. Сам тэрмін «когнітыўнае скажэнне» быў уведзены ў 1972 годзе псіхолагамі Амосам Тверскі і Даніэлем Канеманам.
І, дарэчы, Канеман вам можа быць вядомы сваёй кнігай, якая ў рускім перакладзе выходзіла пад назвай «Думай медленно, решай быстро». А ў кнізе «Анатомія заблуждений» Мікіта Няпрахін разглядае 30 асноўных когнітыўных скажэнняў, і сёння мы іх разгледзім таксама. Няпрахін выдзяляе 4 групы скажэнняў. Першая звязаная з тым, што мы пераацэньваем сябе. Другая звязаная з тым, што мы няправільна ацэньваем іншых, таксама пераацэньваем або недаацэньваем. І трэцяя выдзяляе скажэнні, дзякуючы якім мы прымаем няправільныя рашэнні. І апошняя чацвёртая тлумачыць, чаму мы ўвогуле нічога не разумеем. Мы пачнем з першай групы, чаму мы сябе пераацэньваем, і каб гэта патлумачыць, нам трэба разгледзець 5 когнітыўных скажэнняў. Першае скажэнне называецца эфект сляпой плямы. І калі вы паслухалі ўсё тое, што я папярэдне казала, і ўпэўнена сцвярджаеце, што вы сябе кантралюеце, што вы не маеце ніякіх когнітыўных скажэнняў, я вас віншую, у вас акурат ёсць гэтае першае скажэнне эфект сляпой плямы. Бо мы звяртаем увагу на чужыя памылкі, але абсалютна катэгарычна ігнаруем нават самыя відавочныя свае памылкі. І як той казаў, чужыя грахі перад вачыма, а свае за плячыма. І тут народная мудрасць нам апісвае гэтае скажэнне. Таму, калі вы думаеце, што вы стаіце такі ў белым паліто прыгожыя, то варта задумацца, ці не выпусцілі вы нешта з-пад увагі. Другое скажэнне – гэта эфект несапраўднай згоды. І гэтае скажэнне заключаецца ў тым, што мы праецыруем свой спосаб мыслення на іншых людзей. Гэта абсалютна нармальна, бо мы думаем, што іншыя людзі, яны думаюць, адчуваюць тое ж самае, што і мы. І калі ў вас спытаць, што выбірае большасць, каву ці гарбату, напрыклад, то я думаю, што вы з вялікай верагоднасцю ўпэўнена адкажаце свой варыянт. І гэтае скажэнне ўзнікае таму, што наша меркаванне для нас, зразумела, першаснае, найбольш важнае. Гэта насамрэч добра, калі мы добра пра сябе думаем. І нічога дрэннага ў гэтым няма, але ў любой сітуацыі варта памятаць, што ваш выбар можа падабацца далёка не ўсім, і мы пераацэньваем універсальнасць сваіх поглядаў. Трэцяе скажэнне называецца эфект трэцяй асобы. Мы часта лічым, што мы надта разумныя, каб, напрыклад, трапляць пад уплыў рэкламы, але пры гэтым упэўненыя, што дакладна ёсць людзі, якія на рэкламу вядуцца. І хто заўгодна гэта можа быць, толькі дакладна гэта не мы. І ў гэтым і ёсць сутнасць скажэння, такім чынам мы пераацэньваем сябе і недаацэньваем іншых. Чацвёртае скажэнне ў першай групе, дзе мы пераацэньваем сябе, гэта скажэнне ва ўспрыманні ўласнага выбару. У рамках гэтага скажэння мы прыпісваем станоўчай якасці прадмету, які мы выбралі, або дзеянню, якое мы ажыццявілі. Напрыклад, калі мы выбіраем паміж 2 мадэлямі красовак ад розных фірм, і калі мы купілі першую, то праз некаторы час яна, напрыклад, можа парвацца. І цікава, які працэнт людзей у такой сітуацыі падумае, што я, мабыць, зрабіў няправільны выбар, трэба было ўсё ж такі ўзяць мадэль іншай фірмы. І насамрэч гэта даволі нізкі працэнт, бо нам уласціва апраўдваць свой выбар. І такім чынам, пасля таго, як мы гэты выбар зрабілі, то мы, у прынцыпе, гатовыя адразу яго абараняць любымі сродкамі, не звяртаючы ўвагі на яго слабыя бакі. Бо потым нам гэта дапаможа адчуваць меншае шкадаванне, што мы, магчыма, зрабілі ўсё ж такі няправільны выбар. Такім чынам, што калі караценька апісваць гэтае скажэнне, то яно заключаецца ў тым, што мы ўпэўненыя, што калі мы зрабілі выбар, то ён дакладна правільны. І апошняе 5-е скажэнне ў першай групе называецца ілюзія кантролю. Гэта схільнасць людзей верыць у тое, што яны здольныя кантраляваць падзеі, уплываць неяк на іх вынікі, хаця аб'ектыўна гэтыя падзеі ад іх абсалютна не залежаць ці залежаць у нейкай мінімальнай ступені. І, дарэчы, ад гэтага скажэння ўзніклі многія забабоны. Напрыклад, каб не здарылася нешта дрэннае, што мы прагаварылі, нам трэба 3 разы абавязкова пастукаць па дрэве. Гэта абсалютнае глупства, але многім людзям яно дае ўпэўненасць у будучыні, упэўненасць, што мы кантралюем сітуацыю, вось мы пастукалі, значыць нічога дрэннага не здарыцца. І гэта ўсё была першая група скажэнняў, звязаная з тым, што мы сябе няправільна ацэньваем, а другая група звязаная з тым, што мы няправільна ацэньваем іншых, і ў яе ўваходзяць 8 когнітыўных скажэнняў. Першая называецца стэрэатыпізацыя. Я думаю, тут па назве ўсё зразумела. Мы ўсе падуладныя стэрэатыпам, менавіта стэрэатыпы ляжаць у аснове таго, што мы няправільна ацэньваем іншых. Напрыклад, калі мы абагульняем характарыстыкі пэўнай групы і лічым, што гэтыя характарыстыкі ўласцівыя ўсім, хто ў яе ўваходзіць. Напрыклад, мы лічым, што якія-небудзь стэрэатыпы такія нацыянальныя, мы лічым, што італьянцы, яны даволі эмацыянальныя, што яны вельмі рухавыя, і калі мы бачым італьянца, які не падпадае пад такі вось стэрэатып, то мы будзем даволі здзіўленыя, можа быць, нават будзем лічыць, што ён не сапраўдны італьянец. І тут когнітыўнае скажэнне ў тым, што нам падаецца, нібыта мы ўсіх людзей ацэньваем аб'ектыўна, індывідуальна,
але даволі часта мы ўсё ж карыстаемся ўнутранымі стэрэатыпамі і часам нават не заўважаем гэтага. Другое скажэнне мае цікавую назву наіўны цынізм. І тут вельмі часты прыклад недаацэнкі іншых, калі мы лічым, што чалавек цынічны, эгаістычны, што ён робіць усё толькі для ўласнай карысці. І наіўны цынізм праяўляецца тады, калі мы чакаем ад іншага чалавека больш эгаістычных паводзін, чым ёсць насамрэч. І праз гэтае скажэнне, на жаль, у чалавека могуць узнікаць вялікія праблемы з даверам. Калі вам падаецца, што ўсе навокал хочуць вас падмануць, што ўсе блефуюць і так далей. І я думаю, што гэта шкодна не толькі для асабістага жыцця, але і для рабочых стасункаў, асабліва калі вы займаецеся нейкім бізнесам, калі ў вас ёсць людзі, пэўныя партнёры, і калі вы будзеце ім не давяраць, то зразумела, што далёка ваш бізнес нікуды не паедзе. Трэцяе скажэнне – гэта эфект знаёмства з аб'ектам, і яно заключаецца ў тым, што мы выказваем неабгрунтаваную сімпатыю да нейкага аб'екта толькі на падставе таго, што мы з ім знаёмыя. Напрыклад, калі мы вельмі часта бачым нейкага калегу на працы, то ён нам падаецца ўсё больш прывабным, ўсё больш прыемным. І гэтым скажэннем карыстаюцца ў стварэнні рэкламы, напрыклад, бо часам адну і тую ж рэкламу могуць круціць шмат разоў за кароткі прамежак часу. І гэта ўсё робіцца акурат для таго, каб мы як мага больш разоў яе ўбачылі і нават пачалі сімпатызаваць прадукту, які рэкламуецца, нават калі ён нас абсалютна не цікавіць. Чацвёртае скажэнне называецца скажэнне на карысць сваёй групы. Мы ўсе людзі, істоты сацыяльныя, і для нас даволі важна належаць да пэўнай групы. І вельмі часта чалавек пачынае аддаваць перавагу тым, хто ўваходзіць вось у гэтую ягоную групу, знаёмую яму супольнасць. Напрыклад, ён згаджаецца з меркаваннямі людзей, якіх лічыць сваімі, членамі сваёй групы, і пры гэтым ён абсалютна не прымае думкі членаў іншых груп. І не таму, што іх меркаванне дрэннае, няслушнае, а проста таму, што гэта чужая для яго пазіцыя. Пятае скажэнне, звязанае з няправільнай ацэнкай іншых, гэта гало-эфект або эфект арэола. І гэта няправільная ацэнка чалавека, яго нейкіх якасцяў, характарыстык, учынкаў, заснаваная на першым памылковым уражанні. Нам падаецца, што мы ўсіх ацэньваем аб'ектыўна, як яны заслугоўваюць, але насамрэч даволі часта, чым больш чалавек нам сімпатычны, тым больш пазітыўных якасцяў мы будзем яму прыпісваць. Наступнае шостае скажэнне з вялікай назвай «Фундаментальная памылка атрыбуцыі». Мы схільныя тлумачыць учынкі іншых людзей іх унутранымі асаблівасцямі, а ўласныя дзеянні толькі знешнімі абставінамі. Напрыклад, калі я спазнілася, то гэта светлафор доўга гарэў проста чырвоным, а калі спазнілася якая-небудзь Каця, то гэта яна проста чалавек так сабе, яна не паважае час іншых. І гэтае скажэнне абсалютна зразумелае, бо мозгу уласціва апраўдваць нашыя паводзіны, а вось паводзіны іншых людзей мы часта разглядаем са сваёй званіцы, мы ўспрымаем іх праз негатыўную прызму і таму часам дадумваем матывы і прычыны. І перадапошняе сёмае скажэнне мае назву скажэнне ў негатыўны бок. І, на жаль, чалавек такі, што ён часцей запамінае негатыўныя падзеі, часцей, чым пазітыўныя. І хаця інтэнсіўнасць эмоцый у гэтых выпадках можа быць абсалютна аднолькавай, але ўсё ж такі мы запамінаем дрэннае. І сітуацыя пагаршаецца, напрыклад, сродкамі масавай інфармацыі, бо трагічныя здарэнні ў навінах яны часцей прывабліваюць увагу чытачоў, і таму гавораць па тэлевізары пра ўсе авіякатастрофы, а потым людзі баяцца лётаць, хаця насамрэч лётаць нашмат бяспечней, чым ехаць у машыне або проста хадзіць. І апошняе 8е скажэнне ў гэтай групе, яно маё любімае, я з ім змагаюся ўнутры сябе, і гэта называецца праклён ведаў. Людзям, якія валодаюць ведамі ў пэўнай галіне, напрыклад, нейкай навуцы, ім даволі няпроста паставіць сябе на месца тых, хто такой інфармацыяй і гэтымі ведамі не валодае. Бо мы забыліся, як гэта, калі мы не маем нейкіх пэўных ведаў. І часта мы проста няздольныя зразумець, што іншым людзям можа быць невядомая тая інфармацыя, якая для нас падаецца базавай, абсалютна элементарнай. Напрыклад, калі вы ведаеце, як прышыць гузік на кашулю, і вы шакаваныя, калі нехта кажа, што абсалютна не ўяўляе, як гэта робіцца. І як толькі мы нешта даведваемся, то нам даволі цяжка ўявіць, як гэтага можна не ведаць. І гэта вельмі перашкаджае зносінам з людзьмі, напрыклад, мне, бо я даволі часта гуляю ў паб-квізы, і часам, калі трапляецца на гульні вельмі лёгкае для мяне пытанне, я пачынаю сябе паводзіць як сапраўдны сноб. Я кажу сукаманднікам з папрокам: вы шо такі не ведаеце, які тут адказ? Сур'ёзна, гэта ж усё элементарна.
Яны даволі здзіўлена на мяне глядзяць, бо там адказ які-небудзь літаратуразнаўчы тэрмін, які яны першы раз бачаць, а я ўсё ж такі скончыла аспірантуру філфака. Таму тут я з сабой змагаюся, ведаю, што ў мяне ёсць такая праблема, і гэта важна, што я гэта разумею. Як і ва ўсіх іншых скажэннях, в прынцыпе, важна разумець, што яны ў цябе ёсць, і такім чынам з імі змагацца. Наступная вялікая група з 9 скажэнняў, яна можа нам дапамагчы адказаць на пытанне, чаму мы прымаем няправільныя рашэнні. І першае скажэнне ў гэтай групе – гэта эўрыстыка даступнасці. Гэта схільнасць чалавека меркаваць пра верагоднасць нейкай падзеі, абапіраючыся на лёгкасць знаходжання прыкладаў пацверджанняў. Бо чалавек лічыць, што больш верагоднае, распаўсюджанае менавіта тое, што яму лягчэй прасцей успомніць або ўявіць. Вось, напрыклад, як вы лічыце, што больш небяспечна для жыцця – какосавы арэх або акула. І як не дзіўна, больш небяспечныя какосавыя арэхі, бо ад іх падзення на галаву памірае больш людзей, чым ад зубоў нейкай страшнай акулы. Але ж пра гэтыя выпадкі мала хто ведае. Я, напрыклад, не чула ніводнага выпадку, ніколі нідзе ні ў навінах, нідзе не чытала пра тое, каб какосавы арэх забіў чалавека. Але вось яно ёсць. І таксама людзі больш баяцца тэрарыстаў, чым сабак. Але верагоднасць, што вы станеце ахвярамі тэракту, нашмат ніжэй, чым верагоднасць, што вас загрызе сабака. Другое скажэнне – гэта эфект ілюзіі праўды. І, як не дзіўна, але больш праўдзівай мы лічым тую інфармацыю, якую чулі шмат разоў. Як я вось ужо раней расказвала пра скажэнне, што калі мы бачым нейкую рэч даволі часта, яна нам падаецца больш прыемнай, больш сімпатычнай і такім чынам больш праўдзівай. І менавіта гэтая акалічнасць ляжыць у аснове когнітыўнага скажэння эфект ілюзіі праўды, бо мы больш давяраем знаёмай інфармацыі. І чым часцей мы пра нешта чулі, тым больш праўдзівым яно нам падаецца. І вось гэты эфект таксама ляжыць у аснове надакучлівай рэкламы, бо чым часцей я чую пэўны рэкламны слоган, то тым больш ён мне падаецца нейкім аксіяматычным. І той жа эфект таксама выкарыстоўваецца ў палітыцы падчас выбарчых кампаній і ў прапагандзе. З наступным скажэннем будзе звязаная цэлая вялікая гісторыя, яно называецца «Рэфлекс Земельвейса», і тут мы перанясёмся ў Еўропу сярэдзіны 19 стагоддзя. І да гэтага часу ад 30 да 50% цяжарных жанчын не вярталіся з родаў. Яны папросту паміралі ў бальніцы падчас родаў, і жанчыны нават у такім стане баяліся ісці ў бальніцу і аддавалі перавагу хатнім родам, бо там узровень смяротнасці быў нашмат менш. І ў адным з папярэдніх выпускаў падкаста я расказвала пра эпідэмію халеры ў Лондоне, і там я гаварыла, што ў тыя часы была вельмі распаўсюджаная тэорыя міязмаў. Маўляў, у паветры недзе лётаюць такія нябачныя пары, яны атручваюць паветра, а потым людзі дыхаюць гэтым і паміраюць. І зразумела, што ў бальніцах шмат памерлых, і з целаў памерлых гэтыя пары выходзяць, і гэта ўсё натуральны працэс гніення. І той вось Земельвейс, Ігнат Земельвейс, які вынесены ў назву гэтага когнітыўнага скажэння, ён быў венскім гінеколагам. Ён вырашыў супаставіць смяротнасць у 2 акушэрскіх клініках, і ў першай там праходзілі практычныя заняткі лекараў, студэнтаў, і смяротнасць там была вышэй, чым у другой, дзе ў другой навучаліся акушэркі. І рэч у тым, што ў першай клініцы, акрамя гэтых практычных заняткаў, таксама лекары займаліся тым, што прэпаравалі трупы. І хоць лекары мылі рукі, але Земельвейс ім прапанаваў не проста іх мыць з мылам, але яшчэ і дэзінфікаваць хлорнай вадой, каб гэты трупны яд зусім знішчыць. І з яго тут усе пачалі смяяцца, у такое глупства ніхто не паверыў, але гэта спрацавала і смяротнасць зменшылася ў 7 разоў. Хаця далей усё было, на жаль, не так добра, бо эмпірычныя доказы эфектыўнасці стэрылізацыі рук чамусьці ўрачоў абсалютна не пераканалі, і дырэктар клінікі нават забараніў Земельвейсу публікаваць статыстыку змяншэння смяротнасці. Але Земельвейс усё ж спрабаваў гэта даказаць усімі магчымымі спосабамі. І чамусьці ніхто не хацеў адкрыта яго падтрымаць, а многія лекары ўвогуле яны моцна супраціўляліся гэтым ідэям. І ў тым часам смерці ў акушэрскіх клініках працягваліся. І самая сумная частка ў тым, што Земельвейс стаў піць, ён стаў вельмі неўраўнаважаным, і жонка звярнулася па дапамогу да яго калег. І ў выніку яго змясцілі ў вар'ятню пад Венай, і праз 2 тыдні пастаянных працэдур прымусовага аблівання халоднай вадой ён памёр. І толькі праз 37 гадоў пасля таго, як Земельвейс зрабіў сваё адкрыццё, гэта адкрыццё нарэшце прызналі, і Земельвейсу нават паставілі помнік. І вось мне цікава, чаму людзі такія мудакі і не могуць асэнсоўваць новую інфармацыю своечасова. І вось адказ на пытанне, чаму акурат у гэтым когнітыўным скажэнні, бо ўжо праз некаторы час у псіхалогіі з'явіўся тэрмін «рэфлекс Земельвейса», які апісвае няздольнасць чалавека прыняць новыя факты, калі яны супярэчаць яго ўстойлівым думкам, перакананням, нормам або звыклым парадыгмам.
Гэта як калі прыкласці да нашай сітуацыі, калі жылі сабе на вёсцы нейкія бабулькі, якія былі абсалютна ўпэўненыя, што ў іх самы лепшы ў свеце прэзідэнт. А потым, напрыклад, у адной з такіх бабулек унучка, залатая медалістка, студэнтка-выдатніца трапляе ў следчы ізалятар, таму што яна была затрыманая на вуліцы на адным з маршаў. І мозг гэтай бабулькі працуе так, што ёй нашмат лягчэй адмовіцца ад уласнай унучкі, сказаць, што гэта яна такая дрэнная, а прэзідэнт харошы. Так што вось так працуе гэтае когнітыўнае скажэнне. Наступнае когнітыўнае скажэнне – гэта схільнасць да пацвярджэння свайго пункту гледжання або прадузятасць пацвярджэння. Нам, зразумела, уласцівая прадузятасць. Мы звяртаем увагу на тую інфармацыю, якая пацвярджае нашу зыходную пазіцыю. Напрыклад, калі нейкі чалавек верыць, што леўшуны больш крэатыўныя, чым праўшуны. Ён лічыць, што калі ты пішаш левой рукой, то ты аўтаматычна неверагодна супертворчы крэатыўны чалавек. І кожны раз, калі ён сустракае леўшуна, які да таго ж яшчэ і творчая асоба, то ён надае большае значэнне гэтаму доказу, які пацвярджае тое, ва што ён ужо верыць. І гэты чалавек можа нават шукаць доказы, якія яшчэ больш пацвярджаюць яго перакананне, але пры гэтым будзе ігнараваць прыклады, якія не падтрымліваюць яго ідэю. Напрыклад, калі ён сустрэне чалавека, які піша левой рукой і абсалютна не творчы, ён будзе ўсё роўна упэўнены ў сваёй думцы, і гэта яго не пераканае. І ёсць дзве прычыны, чаму так адбываецца, і, па-першае, гэта самы хуткі спосаб апрацоўкі інфармацыі. Бо ў нас няма ні часу, ні рэсурсаў, каб аналізаваць абсалютна ўсе бакі нейкай з'явы, і, па-другое, людзі такім чынам абараняюць сваю самаацэнку, бо нам падабаецца адчуваць сябе добра, мець рацыю, адчуваць сябе разумнымі, і гэта абсалютна нармальна. Наступнае когнітыўнае скажэнне – гэта эфект чакання назіральніка. І таксама яго часам называюць эфект эксперыментатара, эфект пігмаліёна і эфект Розенталя. І гэтае скажэнне заключаецца ў тым, што нашы чаканні здольныя паўплываць на развіццё падзей, нават калі мы гэтага не асэнсоўваем і не заўважаем. Напрыклад, пры правядзенні пэўных эксперыментаў даследчык, які хоча атрымаць нейкі канкрэтны вынік, ён несвядома можа маніпуляваць працэсам эксперыменту або ненаўмысна памыляцца ў інтэрпрэтацыі атрыманых дадзеных, каб вынік, адпавядаў яго чаканням. Наступнае когнітыўнае скажэнне – гэта функцыянальная замацаванасць. І гэта тая штука, якая нам перашкаджае думаць крэатыўна. Бо гэта тэндэнцыя лічыць, што аб'екты здольныя працаваць толькі пэўным вызначаным спосабам. І гэта нам перашкаджае бачыць поўны спектр магчымасцяў іх прымянення. І такая шаблоннасць не дазваляе думаць пра альтэрнатыву выкарыстання пэўных прадметаў, бо папярэднія веды, якія ў нас сядзяць, яны ствараюць гэтую замацаванасць, у выніку абцяжарваюць рашэнне новых задач, бо мы фокусуем увагу толькі на пэўных аспектах праблемы. І, дарэчы, цікава, што функцыянальную замацаванасць мы атрымліваем толькі з узростам, бо ў 5гадовых дзяцей яе няма, таму яны многія задачы вырашаюць вельмі нетрывіяльна, бо не зацыкліваюцца на стандартных спосабах. Тэрмін «функцыянальная замацаванасць» увёў нямецкі псіхолог Карл Дункер у 1945 годзе. І таксама ён прыдумаў такую задачу, якую зараз мы будзем разам з вамі вырашаць. Вы маеце свечку, пачак запалак і некалькі канцылярскіх кнопак. І вам трэба прымацаваць да вертыкальнай сцяны свечку, каб яна трымалася і гарэла. І вось зараз вы можаце паставіць выпуск на паўзу, падумаць, я пачакаю, як бы вы рашылі гэтую задачу. А рашэнне ў задачы такое. Трэба ўзяць карабок запалак, высыпаць яго запалкі і прымацаваць з дапамогай кнопак да сцяны. І туды ўжо можна будзе паставіць свечку і яе запаліць. І калі вы не здагадаліся, то не сумуйце, я таксама яе вырашыць адразу так хутка не змагла. І ўвогуле ў большасці людзей гэтая задача выклікае цяжкасці. І перш за ўсё таму, што нямногія падумалі пра тое, што карабок можна выкарыстаць у якасці асновы і замацаваць яго да сцяны. Бо для нас карабок – гэта проста месца, дзе захоўваюцца запалкі, і запалкі тут менавіта ключавыя элементы, і гэта ў нашай свядомасці настолькі замацаванае, што мы ўвогуле з цяжкасцю можам уявіць іншыя магчымасці выкарыстання карабка. Наступнае когнітыўнае скажэнне – гэта эфект складана лёгка. І заключаецца яно ў тым, што нашы прагнозы адносна верагоднасці рашэння той ці іншай задачы вельмі часта не адпавядаюць ступені яе складанасці. Бо мы пераацэньваем свае сілы, калі вырашаем нейкія цяжкія задачы, і наадварот, у працы над простымі мы сябе недаацэньваем. Яшчэ адно когнітыўнае скажэнне называецца рэактыўнае супраціўленне. І давайце спачатку уявім, што перад намі дзве сцяны. На адной вісіць таблічка «Ні ў якім выпадку не пішыце на сцяне ні пры якіх абставінах», а на другой сцяне проста і лаканічна напісана «Не пішыце на сцяне».
І як вы думаеце, на якой сцяне будуць радзей пісаць? Здаровы сэнс нам падказвае, што на першай, бо фармулёўка там больш імператыўная, але насамрэч менавіта на першай сцяне, а не на другой людзі пісалі часцей. І гэта адбываецца менавіта праз рэактыўнае супраціўленне, і гэта такая псіхалагічная з'ява, пры якой схіленне да вызначэння дзеяння выклікае процілеглую рэакцыю, бо многія з нас, напрыклад, прымаюць рашэнні супрацьлеглыя таму, што нам раяць блізкія ці родныя, і гэта своеасаблівы паказальны пратэст. У першую чаргу гэта звязана з тым, што наш мозг хоча даказаць сваё права на кантроль сітуацыі, на свабоду выбару, і вельмі часта парады і прапановы навакольных, нейкія догмы і правілы, яны ствараюць пагрозу абмежавання нашай свабоды. І кожны раз, калі хтосьці хоча абмежаваць наш выбар, тады ўзнікае патрэба захаваць сваю аўтаномію, і наш мозг працуе пэўным чынам. І гэта як у вядомым выразе на злосць маме адмарожу вушы. І, безумоўна, кожны з нас хоча бачыць сябе цалкам аўтаномным чалавекам, прычым як у вачах навакольных, так і ў сваіх вачах. І мы вельмі не любім, калі нам дыктуюць, як жыць і што рабіць. Наступнае когнітыўнае скажэнне – гэта адхіленне ў бок статус-кво. І наступнае скажэнне – гэта тое, што мы цяпер у нашай беларускай рэальнасці бачым проста паўсюль. І як там жанчына казала, што ў мяне ёсць зарплата 300 рублёў і пачак пельменяў у маразіцы, і мне больш нічога не трэба. І такім чынам яна абгрунтавала свой давер да дзеючай улады і нежаданне нешта змяняць. І сапраўды мы абіраем статус-кво сярод іншых варыянтаў, бо мы хочам, каб сітуацыя заставалася такой жа, як і цяпер. І гэта адно з ключавых скажэнняў, якое перашкаджае нам рабіць правільны выбар. Бо мы схільныя аддаваць перавагу больш знаёмаму выбару, а не менш знаёмаму, хаця патэнцыйна той менш знаёмы выбар можа для нас быць больш выгадны. І мы проста аддаём перавагу таму, з чым ужо раней сутыкаліся. Мы вельмі супраціўляемся пераменам, мы баімся страціць звыклае становішча рэчаў, бо стабільнасць – гэта залог нашай бяспекі. Усё стабільна, але ж дэбільна. І апошняя, чацвёртая вялікая група когнітыўных скажэнняў тлумачыць, чаму мы нічога не разумеем. І ў ёй когнітыўных скажэнняў 8 штук. І першае – гэта эфект зваротнага выніку. І яго сутнасць у тым, што інфармацыя, якая супярэчыць нашым глыбокім перакананням, толькі ўзмацняе ўпэўненасць у нашай праваце. І калі мы знаёмімся з новай інфармацыяй, якая супярэчыць нашым уяўленням, то кожны спрабуе абараніць свае перакананні, сваю пазіцыю, веру ад знешніх уплываў. І гэта адбываецца інстынктыўна і несвядома, бо як толькі мозг сутыкаецца са звесткамі, несумяшчальнымі з яго устаноўкамі, то старыя перакананні блакуюць новую інфармацыю, якая атакуе і б'е па самых уразлівых месцах. І тут ніхто не хоча адчуваць сябе дурнем. Напрыклад, калі людзі, якія выступаюць супраць прышчэпак, чытаюць новыя даследаванні, звязаныя з тым, што прышчэпкі не шкодныя, то яны толькі больш упэўніваюцца ў тым, наколькі ўсё супраць іх, наколькі гэта глобальная сусветная змова. Менавіта праз гэтае когнітыўнае скажэнне немагчыма перамагаць у спрэчках, калі два чалавекі абсалютна ўпэўненыя ў сваіх пазіцыях і будуць іх адстойваць да апошняга, бо ім пляваць на рацыянальныя аргументы другога чалавека, яны толькі больш упэўняцца ў сваёй рацыі. Наступнае скажэнне – гэта памылка базавага працэнта. Калі мы сутыкаемся з агульнай інфармацыяй пра частату нейкай падзеі і спецыфічнай інфармацыяй пра гэтую падзею, то мы здольны ігнараваць першае і фокусавацца на другім. Мы памылкова мяркуем пра верагоднасць сітуацыі, не прымаючы да ўвагі ўсе неабходныя дадзеныя. І многія кампаніі вельмі ўмела выкарыстоўваюць гэтую памылку ў маркетынгавых мэтах. Напрыклад, калі вы на прылаўках крамы ўбачылі упакоўку, дзе 6 бутэлек колы, і на упакоўцы вельмі вялікім шрыфтам напісана 50% бесплатно. Вы падумаеце, што ого, цэлыя 3 бутэлькі бесплатна, 6 бутэлек па цане 3, і насамрэч гэта будзе памылка, таму што вы не ўлічылі больш раннюю перадумову, а ўся справа ў тым, што ў арыгінальнай упакоўцы не 3, а 4 бутэлькі, і атрымліваецца, што 50% ад 4 гэта 2 бутэлькі, і гэта значыць, што з 6 бутэлек толькі 2 бясплатныя, і гэта і ёсць 50%. Яшчэ адно скажэнне з загадкавай назвай канфабуляцыя, і перад тым, як я пра яго раскажу, вы адкажыце на пытанне, што сказаў Барыс Ельцын у сваім развітальным звароце. Першы варыянт – «Я устал, я ухожу», другі варыянт – проста «Я ухожу». І калі вы ўпэўнены адказалі, што першы, то віншую, вы толькі што на сабе адчулі канфабуляцыю. Гэта ілжывыя ўспаміны, у якім факты злучаюцца з выдумкай або перайначанымі фактамі, якія былі ў рэчаіснасці. І ўся справа ў тым, што калі мы нешта ўспамінаем, то мозг спрабуе нанова ўзнавіць падзеі, і пры гэтым часта ён карыстаецца інфармацыяй, атрыманай да падзей або пасля іх.
І таксама можа адбывацца запаўненне прабелаў і дадаванне лішніх дэталяў, якія ўвогуле ніякага дачынення да той падзеі не маюць. Насамрэч, Ельцын сказаў проста «я ухожу», але другі варыянт больш доўгі, непраўдзівы, ён актыўна ходзіць па інтэрнэце, і таму вы запомнілі яго менавіта такім чынам. І, дарэчы, калі я раскажу другую назву гэтага эфекту, то вы, магчыма, успомніце, што нешта такое недзе чулі. Гэта эфект Мандэлы. Гэтая назва з'явілася пасля смерці Нельсона Мандэлы ў 2013 годзе, калі сотні тысяч людзей сталі пісаць у інтэрнэце, што яны выдатна памятаюць, што Мандэла памёр нашмат раней у турме, і яны называлі час, гэта канец 80-х гадоў, і больш за тое, многія людзі маглі успомніць яго пахаванне, якое нібыта нават паказвалі па тэлевізары. Але ў рэальнасці вядомы афрыканскі палітык, рэвалюцыянер, прэзідэнт Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі памёр у сваім доме 5 снежня 2013 года. І дзякуючы гэтай гісторыі стаў відавочным феномен, які быў названы імем Мандэлы, і з 2013 года эфект Мандэлы стаў памнажацца, назірацца па ўсім свеце, ён абрастаў таксама чуткамі, плёткамі, і з гэтага часу ва ўсіх краінах былі зафіксаваныя выпадкі, калі масавыя ўспаміны радыкальна адрозніваліся ад рэальнасці. Наступнае когнітыўнае скажэнне – гэта памылка гульца. Яна прымушае нас няправільна ацэньваць свае шансы на поспех, у тым ліку і на выйгрыш. І мы лічым, што калі адзін з альтэрнатыўных зыходаў сітуацыі наступае некалькі разоў запар, то верагоднасць іншага варыянту нашмат павышаецца. І калі, напрыклад, у рулетцы чырвоная выпала 10 разоў запар, то мы лічым, што і ў наступны раз таксама мусіць быць чырвоная, і насамрэч шанец, што выпадзе чырвона, ён такі ж самы, як і ў першы, ў пяты, ў 10 раз, гэта ўсё роўна 50 на 50. Яшчэ адно когнітыўнае скажэнне, пра якое, я думаю, вы чулі, гэта памылка таго, хто выжыў. І, на жаль, мы вельмі часта карыстаемся няслушнай выбаркай інфармацыі. Напрыклад, мы фокусуемся на ўдачах, а вось няўдалыя выпадкі мы, наадварот, у разлік не бяром. Мы засяроджваемся на вопыце пераможцаў, а не тых, хто прайграў. І нават калі апошніх ўсё ж такі статыстычна значна больш. І найбольш папулярны прыклад такога скажэння – гэта выпадак, які адбыўся ў Другую сусветную вайну. Венгерскаму матэматыку і статыстыку Абрахаму Вальду даручылі распрацаваць аптымальную схему браніравання бамбардзіроўшчыкаў. І справа ў тым, што значная частка амерыканскіх бамбардзіроўшчыкаў на базу не вярталася пасля баявых вылетаў. І ваеннае камандаванне разумела, што трэба ўзмацняць браніраванне. Але рабіць на ўвесь самалёт гэта абсалютна немагчыма, таму што тады самалёт проста не ўзляціць. І на тых самалётах, што вярталіся, заставалася мноства прабоін. Дзіркі ад куль і аскепкаў снарадаў былі размеркаваныя вельмі нераўнамерна, і больш за ўсё іх было на фюзеляжы і ўздоўж крылаў. Як бы вы, напрыклад, вырашылі, якія часткі самалёта трэба ўмацаваць? У гэтай сітуацыі большасць людзей кажа, што менавіта тыя, якія былі прабітыя. Але насамрэч гэта не так, і вось тут менавіта працуе гэтае скажэнне. Бо ўся рэч у тым, што самалёты, якія атрымалі прабоіны ў гэтых месцах, усё ж такі на базу вярнуцца змаглі. І, значыць, гэтыя прабоіны паказвалі на моцнае месца бамбардзіроўшчыка. І атрымліваецца, што умацоўваць дадатковай бранёй трэба было менавіта тыя месцы, дзе заставалася менш за ўсё слядоў ад куль. І гэтыя месцы яны былі самыя ўражлівыя. І так Абрахам Вальд і зрабіў, і ён выратаваў мноства жыццяў пілоту. Наступнае когнітыўнае скажэнне – гэта памылка трапнага стралка. Але спачатку я раскажу анекдот, які даў гэтаму скажэнню назву. Нейк па тэхасцкаму мястэчку ішоў генерал і ўбачыў, што на ўсіх варотах была намаляваная мішень, і ў кожнай была дзірка ад кулі, прычым у самым цэнтры ўсё як трэба. І тады генерал спытаў мясцовага: «Гэта хто ў вас такі трапны стралок?» «Гэта руды Біл, сэр». «О, гэтаму хлопцу месца ў арміі, прывядзіце яго да мяне». «Не, сэр, не думаю, што ён вам падыходзіць». «Гэта чаму ж?» «Разумееце, сэр, ён спачатку страляе ў вароты, а толькі потым малюе мішень». Такім чынам, гэтае скажэнне абазначае сітуацыю, калі гіпотэза выбудоўваецца, фокусуючыся толькі на даных, якія адказваюць нашым чаканням. Гэта прыкладна як спачатку страляць, а потым ужо маляваць мішень. І ў рамках дадзенага скажэння бяруцца толькі падобныя дадзеныя, а адрозныя ад іх ігнаруюцца, што ў выніку прыводзіць да няправільных высноў. Гэта вось як цяпер у наш час браць прадказанні Нострадамуса і пачынаць гэтыя прадказанні прымяняць да нейкіх гістарычных падзей, якія ўжо адбыліся. Яшчэ адно когнітыўнае скажэнне называецца памылка кан'юнкцыі. Магчыма, вы ведаеце слова кан'юнкцыя з пар логікі ва ўніверсітэце, і гэта складанае меркаванне, у якім два простыя меркаванні аб'яднаныя з дапамогай злучніка «і». І ёсць когнітыўнае скажэнне, якое звязанае з гэтай кан'юнкцыяй, і заключаецца яно ў тым, што мы лічым сумесныя падзеі больш праўдападобнымі, чым гэтая ж падзея асобна. І самы вядомы прыклад – гэта праблема Лінды.
Ёсць Лінда, ёй 31 год, яна не замужам, яна вельмі кемлівая, за словам у кішэню не палезе, і яна скончыла факультэт філасофіі. Калі яна была студэнткай, яна шмат разважала пра дыскрымінацыю, пра сацыяльную несправядлівасць і таксама удзельнічала ў дэманстрацыях супраць распаўсюджвання ядзернай зброі. І я думаю, што у вас уже склаўся нейкі агульны партрэт гэтай жанчыны. І цяпер, увага, пытанне. Які з двух варыянтаў больш верагодны? Першы – Лінда касір у банку, і другі – Лінда касір у банку і актыўная феміністка. І такім чынам памылка кан'юнкцыі ўзнікае, калі мы спрабуем вызначыць, што больш верагодна. Тое, што сцвярджаецца ў кан'юнкцыі, касір і актыўная феміністка, або тое, што сцвярджаецца ў адным з простых меркаванняў – касір. У нас ёсць касіры і ёсць феміністкі, і ёсць скрыжаванне – гэта той, хто адначасова з'яўляецца і касірам, і феміністкай. Так, што з гэтага будзе больш верагодным? І сапраўды, вось адзінкавая падзея, касір, яна больш верагодная, чым дзве незалежныя, касір і феміністка адначасова. І чаму ж тады вось большасць людзей выбірае няправільны гэты варыянт другі, што Лінда, яна і касір, і феміністка, бо другі варыянт адказу уяўляецца большасці людзей больш праўдападобным, больш складаным, жыццёвым і нават у чымсьці больш драматычным. І такім чынам нават праўдападобная звязка падзей можа быць непраўдзівая. І адзінкавая падзея, яна больш верагодная, чым некалькі падзей незалежных разам. Яшчэ адно скажэнне, якое таксама, я думаю, вы ведаеце, магчыма, не ведалі, як яно называецца, бо назва там няпростая для запамінання, але калі я зараз апішу вам сутнасць, то вы дакладна скажаце, што і з вамі такое здаралася, вы пра гэта ведаеце. У 1986 годзе газета, якая выдавалася ў ЗША ў горадзе Сент-Пол, апублікавала гісторыю аднаго чытача. Ён расказаў, што на працягу аднаго дня ён некалькі разоў пачуў пра невядомую яму раней банду Баадера Майнхоф. І гэта заходнегерманская леварадыкальная тэрарыстычная арганізацыя, вядомая пад назвай фракцыя Чырвонай арміі. І чытача гэта вельмі моцна непакоіла, турбавала, і пазней рэдакцыя газеты стала атрымліваць вялікую колькасць паведамленняў, таксама і ад іншых чытачоў, якія таксама распавядалі, што, як не дзіўна, апошнім часам вельмі часта сустракалі гэтую назву, і гэта іх таксама вельмі палохае. Вось чаму наступнае когнітыўнае скажэнне атрымала такую дзіўную назву феномен Баадера Майнхоф. А заключаецца яно ў наступным. Чалавек, які даведаўся пра існаванне нейкай новай, цікавай для яго з'явы, паняцця, падзеі, ён пачынае, як яму здаецца, паўсюль натыкацца на згадкі пра яго. І тут уся справа ў тым, што калі мы даведаемся нешта новае або важнае для нас, то свядомасць пачынае сачыць за любой інфармацыяй пра гэта, мы на ёй канцэнтруем усю сваю ўвагу, і як следства мы адзначаем любую згадку такіх вось адпаведных звестак. Хаця раней мы ўвогуле маглі на гэта не звярнуць увагу. І да таго ж, кожная наступная згадка яшчэ больш замацоўвае ўпэўненасць у тым, што гэтае новае паўсюль, што яно літаральна пераследуе нас. І менавіта таму другая назва гэтага скажэння – гэта ілюзія частотнасці. Зноў жа я тут вярнуся да гісторыі, што я часта гуляю ў паб-квізы, бо калі я даведалася нешта новае на квізе, калі там быў адказ на пэўнае пытанне, там нейкая рэалія, якую я абсалютна не ведала, і потым я прыходжу дадому і пачынаю паўсюль у Ютубе, у кнігах, у паведамленнях, там не веду, у Твітары, дзе заўгодна, я пачынаю паўсюль сустракаць гэтую інфармацыю, і мне адразу становіцца сумна, што вось калі б я звяртала ўвагу на яе раней, то, магчыма, я б на пытанне на гульні адказала. І я думаю, што вы ўжо стаміліся, бо нават я ўжо стамілася гаварыць, і тут даволі шмат інфармацыі, яе ўсю адразу, зразумела, не запомніш, таму я вельмі раю вам звярнуць увагу на гэтую кнігу «Анатомія заблуждений», і там пра кожнае скажэнне можна пачытаць вельмі разгорнута, з мноствам прыкладаў, і я вось толькі караценька па іх прабеглася, таму пішыце ў каментарыях, у якіх сітуацыях вы пазналі сябе, я вось расказвала там, дзе я пазнаю сябе, і што больш за ўсё я адчуваю, што мне ўласціва. І не трэба саромецца, гэта абсалютна нармальна, наш мозг так працуе. І калі вы ўсё яшчэ думаеце, што ніводнае з когнітыўных скажэнняў вам не ўласціва, то гэта выдатны момант, каб яшчэ раз нагадаць вам пра тое, з чаго мы пачыналі, пра эфект сляпой плямы. Таму давайце проста яшчэ раз шчыра прызнаемся сабе, што мы ўсе схільныя да когнітыўных скажэнняў і нават мацней, чым мы думаем. І гэта не сорамна быць схільным да іх, і наадварот сорамна адмаўляць гэта і не спрабаваць неяк выправіць сітуацыю, бо гэта ўсё такія рэчы, якія можна кантраляваць, асабліва калі вы адчуваеце, што яны маюць на вас негатыўны ўплыў. Спадзяюся, вам спадабаўся такі новы незвычайны фармат выпуску, бо я чытаю даволі шмат немастацкай літаратуры на розныя тэмы, якія мяне цікавяць, і вельмі часта там сустракаю нейкія
факты, думкі або ідэі, якімі хочацца дзяліцца. Таму калі мае слухачы не супраць, то я буду часцей рабіць нешта падобнае, што выходзіць неяк за межы звычайных аглядаў кніг. І як заўжды у апісанні да выпуску вы знойдзеце варыянты падтрымкі гэтага падкаста. Я вельмі ўдзячная ўсім, хто далучыўся да падтрымкі на Патрэоне. Тут уклад кожнага чалавека вельмі важны, таму яшчэ раз дзякую вам вялікі. А на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.